Добрый вечер, поважаныя таварышы падпісанты. Я закідаў некалі відэо на беларускай мове пра тое, як я рамантую і абслугоўваю свае машыны. Дык яны зусім не мелі праглядаў. А вось апошні раз я зняў на беларускай мове, бо там Міхась з Мінску, які мне даваў парады, як лепш рамантаваць, ён заўсёды кажа па-беларуску. Дык я зняў адзін ролик, каб яму было цікава паслухаць. Ён набраў вельмі шмат праглядаў, дык я яшчэ вам распавяду, чым я займаюся, і хачу прывітаць братоў з Украіны. Яны там кажуць, што я цікавы бульбаш. Хлопцы, я не злуюся. Мы з вами ў войску разам служылі. Мы ніколі не былі ворагамі. Мы заўсёды з вами дзялілі апошняе, што мелі. А бывае, мы і добра мелі, і мы тлусна жылі з вами. І вы казалі на нас, прыбярыце, калі ласка, дзяцей, бульбу варым, бульбу жарым, бульбу так, сыруху ярым. А мы вам казалі, сала, а це смачна, сала, а це наркотик. Ну, добра было. Хлопцы, мы з вами штучна раздзелены народ. У нас з вами одна мова. Мы дыялект усходніх прастачкоў, вот той тэрыторыі, якая там, дзе пачынаючы ад Бранску і далей, і некалі там, дзе Чарнігаўшчына, яны казалі на нашай мове. Ну, гэта одна у нас з вами мова, просто больш у нас такі усходні дыялект. І тут пад Вільняй, дзе я жыву, гэта этнічная зямля балтаў. Нашай мовы тут ніколі не было, наша мова прыйшла на гэту тэрыторыю. І таму мы не злуёмся, калі літоўцы кажуць па-літоўску, а нас слухаць не хочуць. Ну, такі час. Некалі нас слухалі і шмат стагоддзяў казалі па-нашаму. Мы памірымся. Нас усё будзе добра, прабачце, не так падабраў. Даўно ўжо, прабачце, на мове, і няма з кім казаць, вёскі вымерлі, а людзі ўсе расійскія. Дык вось, паважаныя таварышы, я яшчэ прыпомню, слова таварыш, яно не бальшавіцкае, яно ўкрадзена бальшавікамі ў нас. Гэта тутэйшае слова, гэта вайсковае званне было, прапаршчык, якое называлася таварыш у часы ВКЛ. І таварыш гэта слова заўсёды ўжывалі ўсе людзі. Гэта таварышчам, яно стала таму, што ў нас яго ўкралі, а нам выдумалі слова сябар. Гэта непрыгожае слова, яно тычыцца прыгонных людзей, якія сянуюць на сябрыня. Хто не разумее, гэта хваліць, ну, гэта неразумныя людзі. Дык вось, таварышу, моя машына, яна перастала заводзіцца ў мяне 4 месяцы таму. Круціла, як быццам бы утулка, паляцеўшы ў стартары. Ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву-ву, і не заводзіцца. Я ўзяў, памяняў акумулятары, яна не заводзіцца. Як кажуць, і машына як машына, і бензіну поўны бак. Толькі вось у чым прычына, не заводзіцца ніяк. 2 разы змяніўшы акумулятары, я думаю, напэўна, стартер паляцеў. Узяў, я завёз у Мінск стартер. Яго там пакалупалі, папэцкалі, сказалі, ну мы пакалупалі, давай памяняем рэлюшку, вцягиваючую, хаця ну там новае, але яно таннага прадпрыемства кітайскага, давайте лепшае дадзім, прывінцім. А ну не ў ім было справа. Я, таварыш, што толькі не раблю, но не гудзіць. Я думаю, напэўна, у мяне вось тут адгніў гэты дрот. Ён зялёны вон там. Зялёны дрот, бачыце, во, зялёны. Я думаю, ён, напэўна, адгніў. І думаю, буду сёння яго дзёрці, тут возьму, памяняю, на калгашу. Ну, думаю, навошта калгасіць, калі справа не ў ім. Уся машына будзе калгасам. І я не стаў яго дзёрці. Тады я ўзяў, адкруціў гэты дрот ад стартера. Думаю, там надта накалгашана. Такое, там у мяне адзін шафёр хацеў гэту машыну, каб яна згарэла. Больш другі яго зменшчык ездзіў. Гэты з маладэчным у мяне працавалі рыжы з лысым.
Дык і он туды бы он зверху накідаў жалезяк, каб ізаляцыя прашаравалася і машына загарэлася. Але машына гэты во хамут згніў, мы мяняли хамут, убачылі, выкінулі. І вось я ўзяў гэны дрот, намучыўся 4 гадзіны. Там вельмі кароткі дрот, каб зняць гэны дрот такі, который ідзе да акумулятараў, то трэба открутить стартер, опустить униз бендикс, и тады ён здымецца, бо там на гэтым утягиваючым вельмі доўгі болт. Ну я неяк там і пласкагубцамі ўсяк круціў, я яго неяк зняў, таварыш. І вось я пусціў гэты вот дрот. Гэты вот дрот пусціў, паставіў сюды акумулятор, гэты вот дрот пусціў сюды на акумулятор, усё ў мяне атрымалася. А машина не гудзіць. І бензіну поўны бак, і не гудзіць. Ну, думаю, ну что мне рабіць? Я массу проверял еще осенью, что масса невинна. Я взял тады массу, открутил отсюль, прикрутил сюда, вот, бачите, все, как котовые яйца блещить, почистил. Машина ву-ву-ву-ву, не гудить. Ну, думаю, ну что ж мне рабіць, калі яна не гудить? Думаю, напэўна, у мяне масса дрэнная на рухавіку. А я ж поважаны, я там усё посочискал. Я лазил под низ, там же так тесно. И там он снизу такі хамочек, бачите, на ім драты ганыя причеплены. И я ж так ужал снизу, что отсюль мне не хопіць силы. Ну я неяк открутил, и вон там, бачите, на болтик причепил я толстый червоный провод, які будзе массой у мяне. Выпустил я его, товарищу, бо тут, во, бачите. А як его злучить? Я взял, рассупонил ширей клеему от пирамычки. Во, рассупонил тут так само и затиснул его болтами. Затиснул, поважан. Я змазал, взял, снял дротину, бо мне не хапало дротин. И эту дротину сюда причепил, товарищи. И давайте послухаем. Вот, товарищи, 4 месяца. И он не хотел гудеть. Яна не хотела ренька гудеть. Ці загудить гэта ренька. Идти, мать. Ну что, товарищи, полезем мы с вами у реньку. Полезем. Будем глядеть. Ренька, будешь ты гудеть ці не? Крутим. Товарищи, может опять будет ву-ву-ву? Ці будет гудеть? Товарищи, у нас все атрымалася. Наша ренька гудит. Ось справа была в том, что масса отгнила. Масса между руховиком и рамой. Недзе отвалилась. Гудить моя ренька. Товарищи, я выключу, бо треба поглядеть, как я не глядел, ни разу не заводил. Я на менял патрубок у осень. Для гэтага задирал кабину, и после гэтага она отгнила и перестала заводиться тая масса. Я менял вот этот патрубок, вот его патрубок тосолу, товарищ. Вот. И он идешь наверх, я тут все разбирал, все тут сдымал, товарищ. Вот тут, вот. Я вельмі шмат чаго сдымал, каб гэты его патрубок поменять. И тогда и шел дождь, и 2 недели лило, и вот кабина была вверх задерта, и что с него здарилось. И там недзе шипить, я показывал, там у меня проблема с гэтым, с тем, что про засушитель, про одну дюрку там, яно ишло, як я напомповывал от гэтай его синей веки. Ну, товарищи, это не страшно. Я разберусь, я воздушник. У меня есть еще один с прописанным под мой вин-код, с прописанным вин-кодом мой осушитель, яким я думаю заменить гэты. Ну, ці гэты парамантую, ці той поставлю. Это невялікае пытанне. Я сюды его загоню, сюды. И вот гэты брыль, который спереду, на ей шофер у меня ездил, чуть не сгубил, ну там подгнивало. Ну, видите, кому это потребно. Болталось. И я его гэты брыль прикручу. Буду займаться. Главное, что машина гудит. Главное, что я ведаю, что здарилось. И главное, что это не аккумуляторы. Бо аккумуляторы я б имел бы траты на 2000 евро. Справа в том, что у Беларуси не продаются аккумуляторы Варта, Bosch, якія я выкарыстоўваю. Гэтым аккумуляторам по 4 года, а
Я выкарыстоўваю акумулятары Bosch варта по 8 гадоў. У мяне ёсць адмысловая зарадка Bosch. Я умею за імі глядзець, і яны мне выдатна працуюць. Калі першы год па гарантыі не зменіш, то яны будуць хадзіць. Ну, калі што-нибудь дрэннае, то першы год все меняется по гарантыі. Паважаныя таварышы, пішыце каментарый, кажыце, прабачце каментары. Ну, ведаеце, на нашай мове размаўляем з тымі людзьмі, якія не ведаюць, што такое каментары. А там мова больш сталых людзей, якіх ужо амаль няма, якія паміраюць. Моладзь яе не ўжывае. Да новых сустрэч, паважаныя таварышы падпісанты.